Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Олександр Гамоля. Глядіть у гэтым выпуску. Сьогодні у Гомелі пройшли урочистості, примеркаваныя до Дня єднання народу Білорусі і Росії. В обласним об'єднанні профсоюзів сьогодні меркавалі ситуацію з оплатой праці во установах культури і спорту. Сьогодні у Гомелі пройшов набор жадаючих працаваць у перыяд купальнага сезону матросамі-выратавальнікамі. Завтра у краіне стартуе тыдзень лесу, а зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сьогодні у Гомелі прайшлі ўрачыстасці, прымеркаваныя да Дня яднання народаў Беларусі і Расіі. Гамельчане і госці з Бранскай вобласці сабраліся ў абласным драматычным тэатры. Аб каранях, якія звязваюць нашы народы, у тым ліку жыхароў Гомельскай і Бранскай абласцей, можна меркаваць па выставе, якую разгарнулі ў фае абласнога драмтэатра. Традыцыйныя народныя касцюмы хоць і маюць пэўныя адрозненні, але і падобных элементаў на іх шмат. Дарэчы, у некаторых вёсках Браншчыны і сёння можна пачуць такія беларускія словы, як хата, абутак ці кара. Калі казаць аб культурных сувязях двух рэгіёнаў, яны ўвогуле вялікія. Толькі ў мінулым годзе расіяне прыязджалі на Гомельшын для ўдзелу ў такіх фестывалях, як «Дажынкі», «Дзень беларускага пісьменства», «Кліш па лесе». Апрача таго, нашы народы звязвае гульная гісторыя, у тым ліку перамога ў вялікай айчыннай вайне. Якой цаной дасталася яна нашым народам, сведчыць шматлікія помнікі, у тым ліку беларуская хатыні, расійская хацунь, вёскі, спаленыя нацысцкімі захопнікамі. Але на Гомельшыне і Браншчыне сёння не толькі памятаюць, але актыўна супрацоўнічаюць. Далёка за межамі Бранскай вобласці зараз вядомае сумеснае прадпрыемства «Бранск-Сельмаш», заснавальнікам якога з'яўляецца Гомельскі завод сельскагаспадарчага машынабудавання. Партнёрскія сувязі з расійскімі рэгіёнамі развіваюць беларускі металургічны і гомельскі хімічны заводы, прадпрыемствы «Гомельшкло» мясной і малочнай прамысловасці. У маі гэтага года Бранская вобласць мае намер зноў прыняць удзел у рабоце Гомельскага эканамічнага форума, дзе прэзентуе свой экспартны і імпартны патэнцыял. Галоўная мэта усебаковага супрацоўніцтва – павышэнне ўзроўню жыцця народаў і ўзаемавыгадная інтэграцыя ва ўсіх сферах, уключаючы эканоміку. Нам удалось за прошлый год, несмотря на все экономические сложности, увеличить внешнеторговый оборот на 14% в целом с Белоруссией. А если говорить о Гомельской области, то это наш стратегический партнер в плане взаимоотношений в экономике в первую очередь. Доля товарооборота в общем объеме Гомельской области достигает 35% с лишним. И я с удовольствием могу констатировать, что процесс, скажем, динамического развития, да, он будет продолжаться и в этом году, потому что уже по первому кварталу мы увеличили товарооборот в 3,6 раза, в том числе как экспорт, так и импорт. Есть намерение создать туристические кластеры совместные и развиваем взаимопартнерские отношения в культуре, в науке, в обмене молодежными движениями и их инициативами. Да Дня яднання народаў Беларусі і Расіі ў Гомелі прайшоў шэраг іншых мерапрыемстваў. Пра іх мы раскажам напрыканцы гэтага выпуску. А пакуль да іншых тэм. На пасяджэнні прэзідыума Гомельскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў сёння агучаны вынікі маніторынгу выканання калектыўных дагавораў у сферах культуры, спорту і турызму. Асноўная ўвага нададзена пытаннем своечасовасці выплаты зарплаты і яе памерам. Што ўплывае на гэты працэс і якім чынам можна змяніць сітуацыю, пацікавіліся нашы корэспандэнты. Вялікімі заробкамі работнікі культуры пахваліцца ніколі не маглі, і зараз лідарамі ў гэтым плане не з'яўляюцца. Пры гэтым, калі тым жа настаўнікам музычных школ зарплату яшчэ можна павысіць за кошт дадатковых заняткаў, шмат хто працуе на 1,5 стаўкі, то сітуацыя з тымі ж бібліятэкарамі, асабліва ў сельскай мясцовасці, а таксама тэхнічнымі работнікамі, куды больш неадназначная. Даплата на не заложена в бюджете, она формируется за счет экономии заработной платы. То есть где-то кто-то заболел, где-то какая-то вакансия и так далее. Вот раньше эти все деньги шли на материальное поощрение работников, а сегодня эти деньги идут на доплату до минимальной заработной платы. Падчас нараду ў абласным аб'яднанні прафсаюзаў кажуць, што за апошні час прааналізавалі больш як 800 калектыўных дагавораў. Самае распаўсюджанае парушэнне – несвоечасовасць выплаты зарплаты. Яшчэ адна праблема – яе памер у прадстаўнікоў бюджэтнай сферы, у тым ліку ва ўстановах культуры. Адна з прычын – вельмі складаны механізм аплаты. Зараз ён рэгулюецца амаль 260 разнастайнымі дакументамі, значная частка якіх прымалася яшчэ ў 2000-2001 годах. За гэты час змяніліся
не только умовы працы, але и экономичная ситуация в Украине. Нават позабюджетная деятельность допомагает не заусёды. Вероятно, будут предложены какие-то другие рычаги. Хотя на сегодняшний день существует, и такое понятие, как дополнительное премирование от результата внебюджетной деятельности. Но не во всех организациях есть внебюджетная деятельность. Да и на сегодняшний день, поскольку не работает в достаточной мере экономика, то и внебюджетная деятельность тоже хромает. Поэтому недостаточно денег. Сярод прапаноў, якія сёння агучваюцца на розных узроўнях, перагляд тарыфнай сеткі ў бок павелічэння і аптымізацыя сеткі ўстаноў культуры. Але другі варыянт патрабуе максімальнай асцярожнасці. Алекс Сюнцюроў, Сергей Нігеревіч, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель». Прамыя телефонныя лініі прадстаўнікоў мясцовых органаў улады пройдуць 1 красавіка ва ўсіх райвыканкамах і раённых адміністрацыях Гомельшыны. У прыватнасці, на сувязь выйдзе першы намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Александр Вікторавіч Мікалуцкі. Нумар телефона 75 12 37. Гамельчан выслухае намеснік старшыні гарвыканкама Віталь Геннадзевіч Атаманчук. Званкі ён будзе прымаць па телефоне 75 19 54. Час работы прамых ліній з 9 раніцы і да поўдня. 1 красавіка ў Беларусі пачынаецца акцыя «Тыдзень лесу». Сёлета яна пройдзе ў 10 раз. Як чакаецца, разам з работнікамі лясной гаспадаркі ўдзел у дабрачыннай акцыі прымуць прадстаўнікі органаў улады, грамадскіх аб'яднанняў, студэнты і школьнікі. Валанцёрам неабходна звярнуцца ў бліжэйшы лясгас ці лясніцтва, дзе іх забяспечаць пасадачным матэрыялам і правядуць неабходны інструктаж. Асноўная ўвага падчас «Тыдня лесу» будзе ўдзелена аднаўленню насаджэнняў. Гомельскі гарадскі цэнтр занятасці працягвае практыку правядзення дзён прадпрыемстваў. Сёння сюды запрасілі патэнцыяльных матросаў-выратавальнікаў. З прапануемымі умовамі азнаёміўся і наш карэспандэнт Алег Сінцюроў. Сёння на рэках і азёрах в области цішыня. Температура паветра плюс 4, температура вады крыху больш, каля плюс 5, да таго ж ідзе дождж. Але хутка ўсё гэта зменіцца. 1 мая на Гомельшчыне пачнецца новы купальны сезон. У минулом годе, дякуючи вартовальникам, на Гомельщине застались живые 76 человек. Колькость попередженных об необходимости захования правил безопасности на воде увогуле идет на тысячи. Для эффективного контроля за ситуацией работники вартовальных станций уже зараз ведут активную подрыхтовку до чергового купального сезона с постоянными тренировками на воде. Плюс круглосуточный контроль ситуации с допомогой техничных сродков. Это достатково действенный способ не допустить трагедий. С початку сезона на допомогу штатным супрацовникам придут доброохотники. В этом году у Гомеля их набор ожидается про городский центр занятости. Ирина Разводова пришла попросить за мужа, який находится у командировцы. Муж захотел, услышал сегодня по радио, что набирает матросов, спасателей. И попросил меня очень слезно, чтобы я сюда прибежала и записала его. Муж хорошо очень плавает, ответственный. Перед тем, как стать доброхотными матросами-вартовальниками, кандидатам придется пройти курс специальной подрыхтовки и поспехово сдать никаких экзаменов. От плавания у бассейне до веслования на вартовальной лодце и кидания вартовального кругу, плюс ведание приема оказания первой медицинской допомоги. У вынику сдачи усіх тестов кандидатам пропонуют работу на вартовальных станциях. Спочатку часовую, а есть с перспективой постоянного працаўладкавання. Да, это работа, которую мы предлагаем, она сезонная, действует в течение купального сезона. Купальный сезон начинается с 1 мая и заканчивается 31 августа. Вот 4 месяца, которые мы гарантируем работу. А далее, ну, это уже как получается. Но, в принципе, мы присматриваемся к этим людям, берем на заметку лучших. И когда у нас появляются вакансии, мы можем к ним обратиться и попросить у нас поработать. Меж тем, практику проведения дня предприемства с набором кандидатов на отримание конкретной профессии в Гомельском городском центре занятости планируют протягнуть. Наступные запланированы на первую половину красовика. Уже есть наметки, где-то в первой декаде апреля месяца тоже будет проведено. Значит, сейчас прорабатывается вопрос с нанимателем, и обратно будет конкретно под конкретную профессию. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Не для ўсіх школьнікаў вясновыя канікулы – час адпачынку. На гэтым тыдні ў Беларусі праходзіў заключны этап рэспубліканскай прадметнай алімпіяды. Сёння ў Гомелі ўзнагародзілі лепшых знаўцаў беларускай мовы і літаратуры. Сёлета ў алімпіядзе па беларускай мове прымалі ўдзел не толькі беларускія вучні, але і каманды з Літвы і Польшчы. Яны выступалі па-за конкурсам. Як і заўсёды, арганізатары стварылі ўсе ўмовы, каб удзельнікі прадэманстравалі свае веды і дасягнулі лепшых вынікаў. Падчас урачыстай цырымоніі закрыцця канцэртнае шоу
шоу представили выхованцы театральных и музычных установ. Самым хвалюючим і довгочаканим моментом стало узнагородження переможців. Вищейшу відзнаку, дипломи першої ступені, отримали 10 чоловік. Важную роль така перемога грає для 11-класників, бо дає велику перевагу при поступленні. Я і хотіла, і мкнулася поступати на філологічний факультет БДУ. У білеті була тема, до якої я зовсім не рихтувалася, але вона була доволі логічною, філософською, тому 11-класник мог виказати свою думку. І мені ще пощастило те, що я в своїй темі змогла, ну, ніяк бути відмітною, ну, поспівати пісню, щоб мене запам'ятали ніяким чином. Ось, напевно, це так само відіграло, ну, немалу роль у тим, щоб мене оцінили доволі високим балом. На рахунку школьников из Гомельской области два дипломы третьей ступени и два похвальные отзывы. Удельникам так само уручены специальные премии от керавництва города и в области, Министерства адукации и громадских объединений. Мне попалась тема «Мавленшая экология громадства». Я розповідала про те, ну, як увогалі люди зараз розмовляють і які є загани у нашій мови, те, що туди проникають різні жаргонізми і ненормативна лексика. Тому ось я про це розказувала і увогалі мені б хотілося, щоб наша мова була чиста, пригожа, тому що вона заслуговує бути такою. Ганна Каральчук, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель». З нагоди Дня єднання народів Росії і Білорусі у Гомелі відбувся урочистий сход юних миротворців. Гостей запросили у середню школу номер 27, яка носить гоноровий статус школи миру. Її навученці розказали об співпрацьовництві з городами-партнерами Бранском, Смоленском, Курском, Новозыбковом і Злинкой. І об тим, що об'єднує наші народи і регіони. Це не тільки конкурси, фестивалі і спортивні споборництви. Головне – це сябровство – з якого і починається мир во всім світі. Ведущий на сцені дуже багато нашим ребятам розказує про Росію. Це свого роду і історія. Вони ж будуть знати об цьому. І вони ж, хто тут побачить, а хто прийде домой, своїм розкаже, що от так, є Росія, ми повинні з нею дружити, ми повинні вирішувати багато питань. До Дня єднання народів Білорусі і Росії Гомелі примеркували вечір русской культури. Свято наведав фольклорний ансамбль з міста Клінці Бранської області. Подробязності у Юлії Борисовець. Ідея проєкту «Вечори національних культур» у городському центрі культури з'явилася у минулому році. Сьоліта тут уже відбулися білоруські і циганські вечори. Традицію протягує «Руська вечорина». Собрали ми колективи творчі по нашому місту, Гомельській області, которым не безразлична русская культура. Это ансамбль лошкарей, гармонистов, балалайшников. Ну и, конечно, традицией уже стала подготовка кухни национальной. И так как пост, мы сегодня выдержали все каноны этого поста. Был приготовлен грибной суп, каша перловая с овощами, грибами, оладьи постные с вареньями. После дегустации страв русской национальной кухни еще больше сблизили гостей спевы народного фольклорного ансамбля. Для гомельской публики артистки подрихтовали самые гучные песни и, вядома, танцы. Прийшлася до сподоби гостям зустріча з русскими богатирами і іншими героями епічних пісень. Аматорів історії познайомили з предметами давніни і колекційними грошовими знаками. Програму вечора протягнули русські гульні, конкурси і вікторини. Білорусі і Росія – це Білорусь. Білорусь була коли-то, так що ваші березки, наші березки одинакові. І ви знаєте, наша Брянська область 200 кілометрів від нас, а ви від нас всього 100. Саправды, для братерских народов не існує культурных межов. Песня льется, музыка гучит, а с ей и праца спорится. Даже папу дед склоняет у соломы на любовь. Желаю, конечно, творческих успехов нашим коллегам, всем жителям города Гомель и Гомельской области, здоровья. Я бы сказала, терпение, любви и вечная дружба Россия и Беларусь. Юлия Борисовец, Евген Макенко, телерадиокомпания «Гомель». Эти и другие новости вы можете найти на нашем сайте в интернете по адресу www.tvergomel.by. На этом выпуск завершен. У студии працавал Александр Гамоля. Добрых вам новинок и сошите за эфиром.